Убачыць усю прыгажосць глыбінкі, пазнаёміцца з яе жыхарамі і разгледзець скрозь прызму аўтарскага погляду прыгажосць і утульнасць беларускіх вёсак можа кожны наведвальнік выставы «Глыбінка. Старонкі жыцця», якая праходзіць у рамках выязнога арт-праекта аб творчасці, каханні і самай звычайнай глыбінцы вядомай беларускай мастачцы Ларысы Журавович. Адкрылася выстава ў раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Усе карціны на выставе неверагодна рэалістычныя і кожная перадае непаўторнасць беларускай глыбінкі. Мастачцы Ларысе Журавович гэтая тэма вельмі блізкая, і яна імкнецца адлюстраваць і захаваць пейзажы людзей і імгненні, якія складаюць непаўторны дух беларускіх мястэчак. Сама выставка особенная тем, что здесь я еще подобрала несколько работ, которые сделаны именно в Шкловском районе. И сам проект, он ставит своей задачей привлечь внимание именно к деревне, к простым людям, к нашей повседневной жизни, как-то научиться по-новому смотреть на нее, уважать. Если не получится любить, то хотя бы уважать и быть внимательными к тому народному быту, к жизни деревни, которая, к сожалению, уже уходит. Наведала выставу і адна з натуршчыц Марыя Маісеенка з вёскі Ступляны Старашкловскага сельсавета. Свой партрэт жанчына разглядала з цікавасцю і, безумоўна, была рада паразмаўляць з мастачкай і наведвальнікамі выставы. Была яна там у дзярэўні, і гэта і прыйшла і нарисавала в мяне. Говорит, бабуля, давай партрэт сделаем. Я кажу, ай, деточка, я ж уже какая старая, уже как молодых яких. Продвигать, я ждай молодежи, надо продвигать вперед. А она говорит, а старики тоже любят молодежь глядеть, какие старики уже теперь есть. Вот так и нарисовала меня. На выставе прадстаўлены карціны, створаныя на працягу апошніх гадоў. У кожнай з іх свая гісторыя і на кожнай яркія фарбы, якія прыцягваюць увагу и разом с тым супокоивают. Вся эта выставка, все картины нашего возраста. И старенькие до мамы это все видели. И мы только обсуждали, допустим, сирень, это такая красота. Теперь ее повырубили всю, а раньше столько сирени, мне кажется, что даже красивее и цвета не было, и пахуче, чем сирень, правильно? И я хочу сказать, что очень большой талант у этой женщины. Не засталіся ў баку ад выставы і юныя мастакі, якія не толькі прыемна правялі час, але і змаглі пагутарыць з мастачкай і навучыцца ў яе шмат чаму новаму. Тут такие портреты красивые, как будто тут люди по-настоящему, а не нарисованные. Даже мазок почти не виден. Все тут полутень и тень, все тут показано. Працягнецца выстава до 10 мая. І кожны жадаючы можа не толькі пранікнуцца традыцыямі і утульнасцю беларускай глыбінкі, але і пакінуць пра яе свае ўражанні ў кнізе водгукаў.